Казка пра маленькую мышку, якая вялікага слана перамагла. Жила-была мышка, і была яна самым маленькім звярняткам. Все іншыя звяры былі вялікія і дужыя, значна большыя за мышку. Ну і калі мышанё было меншае за іншых, все звяры, вядома, хацелі нейк пакрыўдзіць малое. Як толькі мышанё бачыла некага звера, то адразу хавалася ў сваю норку, каб толькі не трапіць яму на вушы, бо кожны стараўся напалохаць альбо з'есці ці затаптаць малейшу. Давялося мышаняце выходзіць са сваёй норкі толькі ўночы, каб не раздражняць вялікіх звяроў і сабе мець спакой. Аднаго разу выйшла мышка ў поле зярнятак сабе знайсці. А ёй насустрач аграмадны слон. «Ага!» – кажа слон. «Папалася! Зараз я цябе растапчу!» Гэта быў вельмі злы некі слон, які чамусьці не любіў малых мышак. Мышка збіралася схавацца ў сваю норку, але слон як дунуў сваім хобатам. Лісце з дрэваў паляцела. Як топнуў нагой, зямля затрэслася. Ад гэтага хатка мышкі і абвалілася. Мышцы не было куды ўцякаць, і так крыўдна ёй стала. За што мяне ўсе зверы крыўдзяць? Я ж нікому не перашкаджаю, нікога не крыўджу. Я нават ем толькі 2 зярняткі ў дзень. Так думала сабе мышанё. Тады стала мышка перад слоном і пытаецца: «Ты чаму на мяне крычыш? Што я табе зрабіла? Я ж выйшла на сваю палянку, не на чужую. Выйшла зярнятак з'есці, якія ты не любіш». А слон адказвае: «Я крычу, бо я моцны, а ты малая і слабая. Я цябе магу растаптаць, а ты мяне не можаш. Так што уцякай адсюль, растапчу». І раптам упершыню мышка не пабегла. Яна нават не спалохалася. «Не пайду я нікуды. Гэта моя палянка!» — крыкнула слону мышанё. «Сам ідзі адсюль!» Разлаваўся тут слон. Ніхто са звяроў яшчэ ніколі не казаў гэта яму. А тут нейкая малюпаха. Падняў ён ногу, каб растаптаць мышанё, як стукне! Але ён не разлічыў. Мышанё было вельмі маленькае. Яно змясцілася паміж пальцамі ў слана. Мышанё не спалохалася і тут. І сваімі зубамі як ухапіла яго за скуру. А скурка паміж пальцаў у слана была танюсенькая. Прагрызла яна дзірачку і як ушчылалася. «Аеечкі, аеечкі!» – залямантаваў слон і пачаў скакаць на 3 нагах. «Отпусти, не грызі мою ногу! Отпусти! Я больш так не буду! Я не буду больш прыходзіць на твою палянку! Жыві тут сабе сама! А-а-а!» Так енчыў і скакаў слон. Мышка адпусціла яго, конечно. І слон пайшоў. Так маленькае мышанё перамагло аграмаднага слана. Не бойцеся нікога, калі за вамі праўда. Нават маленькае мышанё можа перамагчы велізарнага слана, калі не будзе яго баяцца. А сланы з таго часу так моцна баяцца мышак, што нават спяць стоячы для таго, каб мышка не магла пракрасціся паміж іх пальцаў.